Вітаю, вы на канале Беларускі урбаніст. У старажытны час вароты часцей за ўсё былі першымі, што бачылі вандроўнікі і гандляры, трапіўшыя ў горад. Цяпер гэтую функцыю выконваюць вакзалы. Паветраныя, аўтобусныя і, канешне, чыгуначныя. Ад іх выгляда вельмі залежыць агульнае ўражанне ад горада. У гэтым роліку вы даведаецеся пра гісторыю чыгуначнага вакзала Мінска. Больш за то, падумаем, ці мог ён выглядаць інакш. Пагналі! Першая чыгуначная станцыя ў Мінску з'явілася ў 1871 годзе у складзе маскоўскай брэсцкай чыгункі. Вакзал быў дзесьці побач з сучаснай станцыяй Інстытут культуры. Драўляны будынак праіснаваў да Другой сусветнай вайны, дзе і быў знішчаны. Але галоўны вакзал сталіцы адчынілі пазней, ужо пры будоўлі лібава-робінскай чыгункі. Віленскі вакзал ужо ў 1890 годзе архітэктурна і эстэтычна упрыгожваў Мінск. Звярніце ўвагу, к самому ўваходу ў комплекс падыходзіць трамвай. Усё па урбаністыкі. Пры камуністах вакзал патрапіў пад рэканструкцыю. Цікава, архітэктура будынка была знішчана, замест яе зрабілі звычайную савецкую каробку. На жаль, масштабіраваць работу комплекса можна было не нішча архітэктуру. Большасць еўрапейскіх вакзалаў таксама пабудаваны ў 19 стагоддзі, але цудоўна функцыянуюць і зараз. Пішыце ў каментарах, ці хацеце агляд на адзін з такіх. У канцы 70-х Мінск вельмі хутка рос. Побач з вакзаламі планавалі метро. Быў аб'яўлен конкурс на новы будынак вакзала, які быў цэнтральным транспартна-перасадачным вузлом горада. Варыянтаў было шмат, нават падвесны будынак прам над перонамі. Сімвалізавала б канструкцыя мост між усходам і захадам. Іншыя праекты ўсе за ўсё былі падобныя больш да аэрапорта, чым да вакзала. Эстакады, падземныя пераходы і гэтак далей. Забылі пра галоўных карыстальнікаў комплекса пасажыраў. Яны часцей за ўсё чакаюць грамадскі транспарт, а не аўтамабілі, маюць багаж і ім незручна шмат разоў мяняць узроўні. Конкурс так і не вызначыў пераможцаў, а потым праект дастаўся маскоўскім архітэктарам. З праекта паспелі пабудаваць канкурс над самой чыгункай і вежу гатэля «Экспрэс», які з'яўляецца адным з самых уродлівых будынкаў горада. Савецкая імперыя прыказала доўга жыць і дабудоўваць вакзал цяпер прыйшлося сваімі сіламі. Быў праведзены новы конкурс з такімі варыянтамі. Напрыклад, бачыце, на вежу гатэля «Экспрэс» хацелі апрануць піраміду. Яе ў 90-е вельмі любілі. Перамог іншы калектыў Віктара Крамярэнкі і Міхаіла Вінаградава. Менавіта па іх праекту і пабудавалі сучасны вакзал. Пра піраміду на дахе, канешне ж, таксама не забылі, но ўжо над дахам вакзала, а не над дахам гасцініцы. Кстати, цяпер на масту між залай чакання і левым крылом ёсць металічная пліта. Калі ўстаць на яе, то вы трапіце акурат праз шкляную піраміду. Если вам будет плохо, вместо того, чтобы пользоваться неизвестно чем, пользовались пирамидой, потому что я считаю ее лучше многих лекарств. У арыгінальным праекце ўсе платформы пакрывала бы вантавая канструкцыя, да і канкурс выходзіў бы на вуліцу Дрожная. Але, як заўсёды, праект упрасцілі. Па мне, сучасны мінскі вакзал – гэта адгалосак з архітэктурных і градабудаўнічых памылак 80-х і 90-х гадоў. Якім павінен быць вакзал, я раскажу ў наступных роліках. Спадзяюся, у цудоўнай Беларусі будучыні мы не раз адчынім новыя і аднаўлёныя аб'екты транспарту. Падпісвайцеся на мой канал, у чацверг будзе стрым прысвячэны Дню волі і гарадам Беларускай Народнай Рэспублікі. Да сустрэчы!